Так, я... Про што пачнем? Чакай, спачатку ж павітацца трэба. Адразу? Без разгону всякого? А што? Ну, давай. Давай, ты... Давно не чуліся, вітаю, вось гэта ўсё. Вельмі давно не чуліся, здаецца, з сакавіка, можа, некага, не? Слухай, я теж не памятаю, калі мы записывалися, але я магу паглядзець, вядома. Так, апошні раз мы записываліся, выкладывалі падкаст. Блин, калі? Дзе ён? Ён яшчэ ёсць. Дзе дата? Тут пытанне, дзе дата канкрэтна? Калі мы выклалі? Эпізоды з ліст. В траўні мы запісалі апошні падкаст. Ну і не так давно. Можна лишыць, пашлі на вакацыі на лета. Да, адпачынак летні адбыўся. Ну і зараз у кастрычніку можна і працягнуць. Ну, холодно стало, позапіраліся дома і взяли мікрафоны. Ну так, нагуляліся, ну адпачывалі. Все, як трэба. Тэм назбіралі, напэўна. Мы назбіралі там? Ну, трошки ёсць, я нават нешта прыбраў са спісу да меркавання. Бо... Да, я заўважыў. Ну так, занадта старая тэма. Я уже не памятаю, пра што там. Пра Rust і ведры Linux. Угу. Вот ядра Linux прибрав, а в астатнього Rust у меня тут, ого, доволі шмат. Що, цікавишся Rust'ом моцно? Не. Давай я сразу перетягну эту тему і почну. Бо вось неяк я вирішив... Цікаво, мені цікаво, вось те, що ти зараз перетягнув, мені цікаво. Розказуй, що ти там познаходив. Я вирішив притягнути, як-то вивчати власне абсталювання і власну систему для того, каб працаваць было з большим задавальненнем і неяк эфектыўней, хутчэй, цікавей, і ўсё было як ўсё добра, кайфова. Я вырашыў ўсё ж такі з самага буйнога, напэўна, гэта паспрабаваць фіш для шэла. Бо я давно чуў пра яго, нейкія блогеры пісалі, што выкарыстоўваюць, і ён такі добры. Вось і гэты шлях у меня вельмі доўгі быў да фіша. Як і шмат хто пачынае з баша, бо дэфолту шмат такіх лінуксах. Спрабаваў яго кастамізаваць, там паставіў башыт, там набор нейкіх скрыптоў. Здаецца, робіць яго трошки лепш. Потым спрабаваў ZSH, які дэфалтовы ў маках. І здаецца, ён больш такі, прадвінуты, ён трохі лепш за баш, там скрыптоў пабольш, всякіх плагінаў і іншага. Я заўжды іншае чуў, у сэнсе фіш у свае часы, калі я пра яго чуў, выглядаў як вось такія хіпстарскія тэхналогіі нам, як пітаністам, як выглядаў для нас Ruby, напрыклад, той же. І вось фіш выглядаў прыблізна вось з таго кшталту. Я калісьці его нават спрабаваў крышачку, але зразумеў, што он не бэш-кампэтібл і такі, не. А навошта гэта? Што навошта? Кампэтібл з бэш. Скрипты усе написаны на баше. Ну так можно запускать с бэша, что надо. Ну там сервер на якимсь. А локально ты что запускаешь с бэша? Ну, может. Не, да, вядома, у меня есть скрипты. Ну, усё роўно, ладно, я згодны. Але, типу, як тебе патлумачыць? Ну, камандны радок — это хутчэй інструмент, якім ты карыстаешься так, паралельна. Я шчыра там не тое, каб его вельмі дасканала ведаў. Але ўсё роўна, штосьці ведаю, там умоўна неяк там цыклам файлы прайсцісь в камандны радок, і такое магу, напрыклад, напісаць для зручнасці. І калі ты пераходзіш на новы shell, тебе реально як руки адрываюць, і такі, ты становішся вельмі непрадуктыўны, вельмі табе цяжка рабіць тыя ж рэчы, але інакш. Я такі, типу, я не буду марнаваць на гэты час. Я вернусь свой любимый ZSH, и все будет добро. Вось у меня такое меркаванне. Ну, вот я скрипты не пишу для выкарыстання, в основном на баш. Я так карыстаюся шелом, там, с файлами, там, с папками порабіць нешта. Ну, довольно-таки просто все. И, фиш и баш працуюць аднолькава, там, утилиты аднолькавыя основные. И я вось паспрабаваў фиш. Па-першае, што з плюсаў для сябе выявіў, у него добрые дефолты. Там не трэба ставіць ніякі там my ZSH, my fish і іншыя. Там шмат усяго ўжо існуе. А па-другое, ён працуе вельмі хутка. Гэта гучыць дзіўна, але вось калі ZSH ты ставіш my ZSH,
Ну, там адчыняеш новую там, сесію у тэрмінале і ёсць нейкая затрымка. З фіш ты запускаеш, ну, там все по дэфолту хутка, там, стартуе, працуе, і нават я чытаў плагіны, якія існуюць, шмат якія з іх асінхронныя. Угу. Што мяне астанавливала, гэта тое, што трэба там налады нейкі змяніць. Я выкарыстоўваю ESA замест LS по дэфолту і BET замест CAT і там. Ага. А у фіша няма алиасаў. Ага. Там замест алиасаў функцыі пішуцца, але синтаксис давольны. Синтаксис прикольны, ён трохі на Lua падобны, нават мне здаецца. І паўгадзіны, і ты гэта ўсё налажваеш як трэба. Мне здаецца, это дзіўна, што тебе трэба напісаць функцыю, чтобы заэлесіць штосьці. Ну, ты ствараеш функцыю, якая выклікае іншую функцыю. Ну, там 2 радкі, назва функцыі і каманда, якую трэба выканаць. Ну, можа. І я такі мяккі пераход зрабіў, як dual boot можна лічыць. Я дадаў фіш толькі для Tmax, Угу. на всякий выпадак. Можа мне паспрабуецца нешта у сістэме, з якія скрипты запускаць, то по дэфолту ZSH, калі тэрмінал запускаеш, а вось Tmax, калі пачынаеш працаваць, там уже фіш і там норм. Ну, можа і варта даць ему яшчэ разочак паспрабаваць шанец. Але агулам у меня, не ведаю, канфіг ZSH таксама ездзіць са мной ад інстала да інстала, поэтому мне толькі скланировать, да, это трэба мой ZSH і свой канфіг запихваць, і ўсё быццам бы працуе. У меня там таксама эти аўтакамплішаны стаяць, у сэнсе, якія з гісторыі бяруць падказкі. У меня там ёсць эліасы на CD, на Zoxit, ці як это называецца, зараз не згадаю. Дарэчы, можаш паспрабаваць, вельмі прикольная рэч. Яна... Ты калі цдэшишься ў розныя папкі, ён запамінае іх, і ты можаш просто, напрыклад, умова, CD назва проекта, а он у тебя лежит там в PRG, там, в Work, там, штосьці яшчэ назва проекта, а ты з хамяка робіш CD назва проекта, і ён ведае, што это вось туды в PRG, в Work, там, і аўтаматычна тебе пераносіць. Знаеш, як гэта у фішу працуе? Alt і стрелачкі влево-вправо. Ён змяняе бегучую папку по гісторыі такім чынам. Вельмі цікава. Не ўпэўнены, што мне калісьці патрэбна прям такая функцыянальнасць по гісторыі. Просто... Ну, не по гісторыі, вось фіш запусціш, там зробіш CD у хатнюю папку, потом CD там у нейкі ETC нейкі, так. І вось Alt влево-вправо, і ён пераскаквае хутка туды-сюды. Ну, я зразумеў, але Zoxit просто згадвае, ну, напрыклад, я ж кажу, я пишу CD My Project, просто я запісаў тэрмінал, напісаў CD My Project, і ён праз гісторыю, калі я CD-шался кудысьці, мэйчыць My Project з тым, што мне лежит, допустим, в PRG, там, Word My Project, і табе не трэба поўны путь пісаць, ён тебе адразу пераносіць туды, куды табе трэба. Яшчэ раз па літарах як? Zoxit? Да, так і называецца. ZOXIDE. Inspired by Z. Про Z я так само чуў нешта, але я не вырашыў пакуль не спрабаваць. У сэнсе, его... Які Z? Ну, замест Z так само замест CD Z выкарыстоўваюць. Ну, его так само просто Z основны, ну, типа, основная літера, але я её просто заэлесіл в CD, і все, і мне зручна. Вось, магчыма, так само паспрабую. Так, для фіш, Zoxit init fish source. Ну, довольно-таки просто. І установка праз DNF стал Zoxit. Можна спрабаваць. Так, цікава. Оставлю пакуль у спісках. Ну, атрымліваецца, Zoxit працуе для ўсіх шоу. Ну да. Супер. Што яшчэ пра фіш? Не супраць так? Да, працягвай. Вельмі просты пакэдж-менеджер там. Я знайшоў фішер. Типа плагіны в Command Redux? Так, як гэта ўсё працуе, ён увогуле захоўвае ўсё у config, і там config fish, і там 3 папкі існуе, там functions, confd і яшчэ нейкая адна. І completions. Ну, карацей, умоўно, вось як ты в OMyZSH там паказваеш бранчы гіта,
Ты про такого кшталту плагіны маеш на увазі, да? Ну, усякі розныя, так. Угу. Расширение функционала. То боку фиш, ты просто яно функции у хатнюю папку дае тебе, и функционал расширяется. Вот, выглядает довольно просто править, поширать, устанавливать, удалять. У той же OMSSH выглядає для мене вельми громоздкі, масивно, і там, колькі я користався, год, 2-3, може, я ось так і не отрималося зрозуміти, як там усе побудовано, і як це менеджер спробувати. Це доволі просто, насамрэч. Як на мою думку. Ну, магчыма, я просто руки не дайшлі. Ну, бачиш, ось мне з фішем. Я не посябраваў. Вось, што яшчэ з інструментаў? Гэта, як я казаў, это ESA, раней была EXA замест LS. Насамрэч функцыянал такі ж, як LS, але ёсць нейкія колеры там. Вось, і BET замест CAT таксама выглядае для мяне як CAT, але з колерамі, з нейкім сінтаксісам. І так, я по дефолту. Ведаю пра BET, ён, мне здаецца, дзесьці ў мяне неяк shell інтэграваны, але па змаўчанню CAT у мяне это CAT. Ну, стандартны CAT. А я не памятаю, як он у мяне. FZF, я неяк карыстаўся фазіфайндером. І вось, да, этот FZFinder умее там превью файла праз BET показывать. Вось там мне зручно, да. Ну, FZF там функционал, конечно, довольно огромистый. Я усім не разобрался. А мне здесь я не ведаю. Я ж нагадываю, что я, калі пишу подкаст, я на виндовой машине, не на працоўнай. А на працоўнай Linux машине у мяне дакладна нейкі алиас на FuzzyFinder ёсць. Я просто не памятаю, які. Там кейбінды по дефолту, там Ctrl-T, теж пошук папки, там 2 зорочки. Да. Гэта ёсць, да. В VSL у мяне гэтай штукі няма. Падобна, што по VSL асабліва шмат не хіфу. VSL. Вот так. Я вось VSL нават ніколі не спрабаваў. Яго дадалі ў Windows тады, калі ўжо Windowsам больш не карыстаўся. Я зноўку, калі займаюся агучкамі, таксама это у мяне мой віндовы камп'ютар выкарыстоўваецца. І бывае часта, што трэба FFmpeg'ам спачатку стужку прыгнаць, каб софту было прасцей працаваць, рендерыць відэа, паграшаю якасці і так далей. І у мяне самы дэфолтны тул для этого это FFmpeg. Я его нават не ставлю в винду, я просто ставлю его в VSL і ганяю ім. Вось, зразумела. І апошні інструмент, які мне ў гэтым лісце, гэта ботам замест топа. Вось, для назірання за сістэмай. Он так называется? Ботом? Ботом. Да, я зазірну. А, божах, ну як его гуглить? Ладно, ботом GitHub я знайшов. А, ну да, з графікамі бачу, такі не выкарыстоўваў, але бачу. Ён выглядае даволі проста, і функцыянал там не занадта вялікі, але ён запускаецца, працуе. Я і спрабаваў і H-топ, і B-топ, такія таксама даволі попсовыя тулы замест топа. Ну, у меня дефолтны H-топ. Я заўсёды ім карыстаюся уже, я не ведаю, 10 гадоў. Вось, я што зразумеў для сябе, што для мяне з тэрмінальных інструментаў даволі важна, каб яны падтрымлівалі колеры тэрмінала. Щоб наглядненько было. Ну, не, каб прыгожненько было. Свистельки-пердельки. Што? Свистельки-пердельки. Ну, я вось канагаву тэму люблю у тэрмінале. Там усе колеры такія зрабіў. І калі вось запускаеш нейкі тэрмінальны інструмент, які уласныя колеры выкарыстоўвае, ён выглядае, ну, не вельмі прыгожа. Ну, факт. А факт. Вось усё тое, што я назваў, па дэфолту яно выкарыстоўвае колеры тэрмінала і адразу атрымліваецца... Ну, ты просто паставіў, запусціў, і яно добра, прыгожа. І адразу прыемненька. Ну, і таксама у меня вось загон, я вось люблю там, светлая і цёмная тэма. Мяняецца там днём светлую, вечары цёмную. Вось таксама, калі інструмент выкарыстоўвае колеры тэрмінала, гэта працуе па дэфолту, ўсё кайфова. А калі там уласная тэма, то трэба нейкія кастылі гарадзіць, каб яны там пераключалася як трэба. Гэта было
так само у меня з біттопом, у меня, здаецца, такое было. Там ёсць дэфалтовы, але трэба переключаць. І гэта адна з прычын, чаму я до сих пор не карыстаюся Hyperland. За свічатем? Ага. Гэта Так, для мяне так- пака шоу-стопер нейкі. Ты зараз нас так вельмі клёва падвёў пад іншую нашу тэму. Ну, можна паспрабаваць? Бо, ну, я табе адразу скажу, Амарчі, ну, прадстаўляе як мінімум нейкі тул, дзе ты мяняеш тэму, тыпу в адзін клік. Я мяркую, што ты можаш крыху пакапацца і зрабіць скрыпцец на гэтую тэму. Я глядзеў дэмкі і нейкія відосы, і там, ну, ён переключае тэму ўсёй сістэмы, але як яно там робіць, яно переключае для тых праграм, якія там установлены па дэфолту. Там нейкія кастомныя не падтрымліваюцца. То бок там выкарыстоўваецца Kitty тэрмінал, яно там замяняе ўсё, там выкарыстоўваецца Chrome, яно там замяняе. То бок калі ў мяне Western тэрмінал і Firefox, то пішы сам, рабі. Ну, я, уласна, сам Амарчі не спрабаваў. Слухай, давай пачнем, што такое Амарчі. Давай распавядзем, што такое Амарчі. Амарчі — это набор скрыптоў, які ставіць Hyperland, усе неабходныя тулы, ну, неабходныя па меркаванню аўтараў, вядома. Вось, і канфігі да іх. Нейкі такі Sensible Default, як варыянт. Я, напэўна, трошкі наш распавяду. Паспрабуй. Ёсць такі дзядзька DHH, не памятаю, як... Паланізмы выскакваюць, господи, срака. DHH, не памятаю, як яго цалкам імя, але распрацоўшчык Ruby on Rails. І я так назіраю за ім патрошкі. У меня такое адчуванне, вот ён вырашыў выйсці з зоны камфорта і паглядзець, што зараз адбываецца ў сусвеце там распрацоўшчыкаў. Пачаў ён з Vim, і ён такі, вау, аж мурэць. Трэба спрабаваць, Vim выглядае круто, і там Lazy Vim выкарыстоўваў, і гатовая зборка яму спадабалася. І ён вырашыў паспрабаваць таксама Linux замест Mac. Ён пачаў з Ubuntu, здаецца, а потом паставіў Arch. І яму спадабалася, ён выкарыстоўваў Hyperland, Arch, ну і, магчыма, шукаў іншыя інструменты, і ён вырашыў пабудаваць такія дэфолты для сістэмы, каб ён мог усім сваім сотруднікам, напэўна, взяць і паставіць усё адразу, каб усё працавала, і вельмі лёгка перайсці з Mac на Linux усе маглі. І вось ён пабудаваў Амарчы, які налады для канструктара гэтага, для Arch, для Hyperland, для іншага, і выглядае насамрэч вельмі цікава. І вельмі шмат хайпа я бачу ў інтэрнэтах заходніх на гэты конт. Хайпа сапраўды шмат. Ён, як пазіцыянуецца, ён кажа, калі у вас есть стары Mac на Intel, які працуе вельмі дрэнна цяпер зараз у вас, паспрабуйце пастаўце Амарчы, і у вас, ну, гэта другое жыццё для ноутбука. Ну, Linux заўжды прадвігаўся таксама такім чынам, што калі у вас есть стары ноутбук, спрабуйце Linux. Ну вось і была праблема ўсіх людзей з макамі, што яны ставяць Linux і трэба там нешта налажваць. Ну, так. Тым больш, калі гэта Linux ён Hyperland. такі. Ну, або гном паставіць, ён быццам бы з коробкі прыглічны які. Ну, з коробкі таксама выглядае трохі недапрацаваным. Здаецца, стаеш такі сумны спачатку гном, трэба звыкацца з ім. Трэба яго развесяліць, чтобы гном был весялым. Ну вось з Hyperland так і атрымалася. Яго вось DHH наладзіў, ставіш, і там выглядае кайфова. Шрифты, тэмы, ўсё як трэба, хуткі класныя. Всё працуе вельмі хутка, зручна. І ён там скрыптоў, канешне, накалбасіў вельмі шмат. Там установка ўсіх інструментаў, якія патрэбны распрацоўшчыкам, докеры, Visual коды, там што заўгодна. Ставіцца з 2 клікі. Выкарыстоўванне мастер-бранча замест мейна. Апошнія тренды.
Аднаўз бачыў адкрыты ліст у інтэрнэце, каб пазбавіць правоў да вещи на Ruby on Rails, таму што вось ён такі вось не паважае супольнасць, выкарыстоўвае мастер і іншае. Да. Это cancel культура часам вельмі дзіўная. Да не часам. Ну, мне здаецца, нічога не атрымаецца, але хай забаўляюцца. Так, і я крыху нават паглядзеў, як арганізован гэты амарчик. Мне вельмі так спадабалася, што это все зроблена такімі міграцыйнымі скрыптамі. Типу, ён па факце мае скрыпты, якія прыводзяць там з чыстай сістэмы на наступны крок, на наступны крок, на наступны крок. І ў выніку быццам бы легко абнаўляцца. Ну, ён так выглядае, як нейкі кікстарт для арча, для распрацоўшчыкаў. Яго можна хутка паставіць, там 2 минуты, здаецца, дзе бачыў скріншоты, што ён ставіцца, можна хутка пачаць выкарыстоўваць і вельмі хутка можна пачаць яго змяняць пад уласныя патрэбы. Агулам так, але мне крыху падалося, што там зашмат усяго, чым я не карыстаюсь, напрыклад. Я такое не люблю. Але дакладна, магчыма, я, калі будзе час, пагляджу на некаторыя скрыпты, якія зроблены в амарчы, і, можа, зацягну сабе у канфіг. Бо ёсць рэчы, якія, бачна, што працуюць добра, зроблены добра, мне крыху не хапае ў маім канфіге. Там у меня, напрыклад, там, не ведаю, монітор переключить, это все ж таки радок в команд-лайне. Мне не складано его написать. И не настолько это меня дратуе, чтобы неяк автоматизовать. Але агулам, у меня два скриптика нават есть. Выключить лэптопный скрин, бо я довольно часто подлучаюсь до монитора, закрываю лэптоп, а он, в Hyperland автоматично ніяк не выключается. Типу, у тебя все равно есть workspace, який типу на экране лэптопа. І яго наявнасць якраз таки мяне дратуе, таму у меня ёсць скрыптик, які типу включае убудаваны монітор лэптопа. Ну вось так і ёсць. Ты не ёсць мэтавай аўдыторыі гэтага амарчы. Ён зроблены для карыстальнікаў Мака. Здаецца, вось якім трэба даць гатовы інструмент, яны іх ставяць і ўсё працуе адразу. Я, дарэчы, гляджу, яны прям ужо і сошку зрабілі. Типа, тебе не абавязкова брать арчи на его скрипт запускать, можно уже взять просто исошку готовую с амарчи. Ну так. То есть максимально все просто для новых карыстальнікаў. А вось для таких досведчаных людзей, насамрэч вельмі цікава паглядзець у рэпазіторый, паглядзець, якія там скрипты, як што робіцца, якія інструменты по дэфолту, бо там цікавыя інструменты для працы з Wi-Fi я бачыў, таксама каб у тэрмінале все. NMCLI, ці што, это стандартная арчовая? Я не ведаю. Але выглядае цікава. Ну, можа быць. Да, вось мне, як чалавеку, які з Linux вельмі давно сябруе, был у меня перыяд калісьці, калі я ўвогуле ледзьве не кожны VM або DE паспрабаваў. Ледзьве не. Вядома, не ўсе. Было у меня жыццё на слабым жалезе, типу с нетбуком на Linux, і там OpenBox ставіў, бо так хутчэй было на больш моцных і так далей. Карацей, шмат я усялякага шчупаў у гэтых ваших Linux-ах. Не ўсё ведаю дасканала, але ўжо, да, маю нейкі бэкграунд, і такі тул, як амарчы, мне, не адчуваю я ў ім патрэбу. Але я хутчэй за ўсё калісьці псіхану і залезу паглядзець на некаторыя скрипты і перанесу, можа, нейкую частку сабе. Вось. Там знаешь что цікавае? Ну? У тебя ж этот фреймворк? Так. А там же калісь посцілі на Linux. Дарэчы, є шанец, што яго выкуплю, бо мне ён падабаецца, і я пакіну сабе. Вось, у Твиттері посціў, што у амарчы ў рэпазіторыі прыйшоў CEO фреймворкаў і пачаў рабіць pull-рэквесты. Нормально. Каб усё наладзіць, каб усё добра працаваў на фреймворках. Там, здаецца, нешта з відэакарткай, каб GPU добра стартаваў. І яшчэ там шмат чаго. І калі я не памыляюся, фреймворк зрабіўся афіцыйным спонсорам
для марчы. Яны зараз вельмі Можна парадавацца, напэўна. плотна працуюць. Я думаю, так, можна, трэба парадавацца, бо таксама чуў навіну меркаванне, напэўна, што гэты год это год Лінукса. Прабачце, мне здаецца, кожны год спрабуюць сказаць, што это год Linux, і кожны раз нешта не зусім. Не, ну слухай, Калі вы Steam Deck запусціла, хіба это не было годам Linux? Ну, у нейкім сэнсе так, бо Steam Deck ўсё на Linux. Але гэты год пачаўся з таго, што блогер PewDiePie паставіў сабе Arch. І мы гэта абмяркоўвалі ў мінулых падкастах. Завітвайце, калі яшчэ не слухалі. Так, гэта вельмі вялікая аўдыторыя, і таксама ён распавядаў, як гэта ўсё добра працуе. Не памятаю, пра гульню там было или нет. Але вось, ну, блогер ён вялікі, гульнявы, так? І зараз DSH наш пачаў працаваць, і ён уплывовы даволі, ён не блогер, ён пра нашу індустрыю айцішную, і ён пачынае актыўна шукаць знаёмых сяброў і іншых людзей у кампаніях, каб Linux добра працаваў для распрацоўшчыкаў, каб усе інструменты добра працавалі і іншыя. І, напрыклад, там кам'юніці для марчы, там pull-requesты пачаў рабіць для хрома, каб тыя ж тэмы добра пераключаліся. Ну, можна цікава. чакаць нейкія зрухі, змены, нейкія інструменты, якія раней не вельмі добра працавалі, пачнуць адаптаваць. У любым выпадку можна сказаць, што калі вы там не настолькі ўпэўнены карыстальнік Linux, але вам цікава, гэта можа быць адным з варыянтаў вашего дэфолта. Або там, як зноўку, GNOME, KDE паставіць. Як варыянт можна паставіць Амарчы. Бо там ёсць не сумныя анімацыі, блюры і прочее, іншае. Ну, а марчы гэта для распрацоўшчыкаў, у першую чаргу. Калі трэба там гульні пагуляць, альбо што іншае, там фільмы паглядзець, турэты палазіць, напэўна, марч не вельмі добра пасуе. Ну, слухай, насамрэч Hyperland хваляць як для запуска гульні. І мой досвед тоже паказвае, што нічога складанага, нічога не канфліктуе, ведаеш, як бывае. Ну, там все ж таки трэба, каб все добра працавала, пайсці у канфігі, нешта пададаваць, павыдаляць, трэба нешта рабіць праз камандны радок, бо ўсё ж такі кнопак там не вельмі шмат, каб мышкай ціснуць. Там больш пра канфігі. І Arch, і Hyperland, і Амарч увогуле. Гэта для распрацоўшчыкаў. Для такіх больш карыстальнікаў звычайных, можа, которые, вось, я казаў, гульні пагуляць, кіно паглядзець. Я калісь для сябе шукаў такі дыстрыбутыў на домашні камп'ютар. І там 4 гады таму или 5 я паставіў сабе Pop!OS. Ось. І мне паддаўся ён найбольш такі user-friendly. Там і відэакартку ён мне наладзіў, ўсё добра працавала, і інтэрфейс даволі падобны на віндовы, магчыма, у лепшыя часы, не зараз. Вось, і наконт Pop!OS яны зараз выпусцілі новую бету з новым Cosmic Desktop Environment. І, магчыма, на рэлізе яно будзе выглядаць вельмі зручна, і гэта будзе той час, калі можна будзе яго раіць для тых жа гульні пагуляць і ўсё іншае. Я чакаў, што ты зараз Федору парэкламіш. Ай, Федору ўсе ведаюць, каму трэба. Для яе рэкламы не патрэбна. Яна мне працуе некалькі год, усё, нейкіх пытанняў, все нормально. Амаль як Debian такая. Поставіў і працуе. Вось, поэтому, што? Як падсумуем гэтую навіну? Я спрабаваў падсумаваць, што калі вам хочацца чагосьці не сумненького, можете паспрабаваць, але... Ну так. Ты сказал, спрабуйце Pop!OS. Не, Pop!OS, ну там бета, там трэба трошки пачакаць. У марчы, калі вы распрацоўшчык ставце, там ён і па апошняму хайпу таксама пададаваў всякіх інструментаў, наколькі я бачыў, па хуткіях. Таксама можна будзе гэта ўсё выкарыстоўваць даволі зручна.
Але мяне вось дратуе якраз такі, што дадаюць усялякае, што мне не патрэбнае. Да, так, там дэфолты, таму калі у вас свае ўжо ёсць дэфолты нейкія, свае інструменты, якія вы любіце, то можа не спадабацца. Калі такога няма, альбо гэта там звычайны VS Code, Chrome, нешта яшчэ, то, напэўна, будзе нармальна. Вось інструмент, які варты ўвагі. На гэтым мы амарчы тэму закрываем. Так, і я хачу апошнюю тэму яшчэ. Першая тэма была пра Rust, інструменты, а наступная у меня пра мову праграмавання. І шмат казалі пра Rust, але я знайшоў артыкул і зрабіў нейкія высновы, што Rust таксама ўплывае на іншыя мовы праграмавання, а менавіта на Python. Слухай, я табе шчыра скажу, пабачыўшы гэты артыкул, для мяне мне флешбэчнула. У гадоў, калі Rust з Golang толькі з'яўляліся, это колькі ўжо гадоў 10 прайшло, не? Яны рабіліся папулярнымі гадоў 10, напэўна, таму. Вось да, калі яны хайпавалі па сусвету, я адразу ацаніў, што умоўна Rust можна якраз такі выкарыстоўваць як нейкую штуку, дзе табе трэба напісаць код які больш перфоміць, а потым ставіць его в той же Python, як лібу. Так не адбывалася, як я назіраў. Магчыма, людзі спрабавалі проста выкарыстоўваць Rust для пабудавання без Pythona, бо навошта табе ўвогуле Python, калі ёсць Rust? Ўсё ж такі Rust непростая мова праграмавання. Непростая. І людзі шмат выкарыстоўваюць Python, і Python за апошні час з-за таго шыі пачаў набіраць абароты. Зноў такі. Ніколі такога не было і вось зноў. Бо шыі гэта праца з данымі усялякімі, як Big Data лічы, як дата-аналіз. Ўсё яшчэ актуальна. Наадварот, зноўку яшчэ больш пад уплывам шыі быццам бы набірае новыя абароты. Так, Python зараз набірае абароты. Гэта ж нікуды не дзелася, у сэнсе, таксама ляжыць у аснове. Вось, а артыкул ён пра тое, што на Расце апошні час, не ведаю наколькі апошні, але пачалі ствараць больш бібліятэк і інструментаў для Python. З вядомага гэта, што б назваць, Polaris, бібліятэка па тыпу Pandy для работы з дадзенымі. І Polars напісан на Расце, і там ёсць у артыкуле недзе параўнанне перформанса, і там 10-15 разоў хутчэй ён працуе. І гэта вялікія лічбы. Pandas, ён, здаецца, на C напісан. Здаецца, так. У яго NumPy там недзе пад бокам. І вось Polars дае вялікі буст, і, магчыма, хутка ён стане дэфолтам для Python. Хто ведае. Цікава. Всякія там Pydantic, бачу, таксама напісан. Калі працаваў яшчэ ў Pandadoc, у нас прям тасачка была абнавіцца на Pydantic V2, калі ён выйдзе, стаяла в паўзе, бо нам былі патрэбны гэты перформанс імпрувы, якія яны зрабілі. Дзякуючы Rustу якраз такі. Яны частку бібліятэкі напісалі на Расце, частку парсінга, напэўна. Вось, і мы прям чакалі, калі выйдзе V2, каб зацягнуць сабе у праект мэтах аптымізацыі непасрэдна. З бэкэнда нашага. Так што, да, это больш за то я магу сказаць. Насамрэч, зноўку згадваю там, калі толькі хайпавалі Golang і Rust, яны прыблізна это адначасова рабілі. Дзесьці, можа, крышачку пазней, чым яны толькі пачыналі это хайпаваць. Мы у адным праекце таксама зацягнулі Rust, каб у Cloudflare ёсць Workers. Это такі Edge Computing, это як AWS Lambda, але выконваецца прямо на Edge. У сэнсе, вось ты ж на Cloudflare ты CDN, ты ходзіш на нейкі сайт праз CDN, і вось Cloudflare дазваляе выканаць табе на CDN нейкі computation, карацей, перад тым, як request хітне твой бэкэнд. І так як у мяне праект быў адзін вельмі павязаны з мультымедыя, штосьці мы там рабілі на WebAssembly в Расце,
нейкі працэсінг, по-моему, вось што тычыцца HLS стрімоў для відэа, калі я не памыляюся, там была даволі складаная генерацыя плейлістоў для этих HLS M38 файлаў, бо контент лицензионный, потребна была авторизация, и у нас такі in-house DRM, можна было сказаць, быў дома, чтоб толькі аўтарызованыя там карыстальнікі ці карыстальнікі, які маюць канкрэтны токен, маглі атрымаць гэты HLS файл, а пры гэтым сам стандарт HLS файла вельмі по-рознаму бывае працуе на розных дэвайсах. Самы кампрызны, як заўжды, былі эпловыя, і што тыпу там вельмі акуратна трэба было гэты M38 файл складаць, чтобы гэты токены на часткі файлаў, часткі гэтага стрыма ніяк не змяняліся, пакуль не ведаю, там крацянікі, я ўжо не памятаю, якія правілы там былі, але сэнс у тым, што Apple прям лічыла, калі ў тебя штосьці зменіцца в спісе урлов в M38 файле, што это ўвогуле новы стрым, ён неяк там пачынаў его перезапускаць і ўсё крэшылось карацей. Вось. Калі каротка, то вось так. Не вельмі каротка атрымалася, ну ладно. І чаму Rust? І WebAssembly? Да, штосьці нам не хапала перформанса на JS, бо воркеры толькі на JS пішуць, або на WebAssembly, да. І вось мы вырашылі эту штуку забраць в Rust. Ну, не будзем хаваць, нам таксама было цікава паспрабаваць гэты Rust. Але вось, да, як прыклад таго, што штосьці мы там кавалачак выключна адну функцыянальнасць на Rust напісалі, а ее выклікалі з JS-кода як аптымізацыю. Ну, нормально. Ну, я про тое, што вось я казаў, што калі толькі вось Rust хайпаваў, мне адразу здалося, што вельмі клёва якраз такі его будзе выкарыстоўваць як такі вось інструмент канкрэтнага месца аптымізацыі, а не прапісваць усё на Расце. Ну так, вось он як C мова праграмавання, вось прыкладна, магчыма, такая ж ніша ствараць такія даволі хуткія кавалачкі, з якіх можна нешта будаваць, нават выкарыстоўвае іншыя мовы. Ну так, насамрэч пазіцыяванне Раста адразу такім было, але трэба адзначыць, што ўсё ж такі мова праграмавання Раста вельмі адрозніваецца ад C, у сэнсе таго, як яна зробленая. Ну, яна больш складаная, здаецца, да, дакладна больш складана, і яна больш хайповая, яна больш для маладых праграмістаў. Вось як была гісторыя, якую мы так і не абмеркавалі, калі Rust спрабавалі дадаць у ядро Linux, і там узнік канфлікт паміж старымі распрацоўшчыкамі і новымі. Мне цікава, што ты іх менавіта на гэтай катэгорыі дзеліш. Ну вось у меня такое ўражанне, вось есть нейкія кансерватары і есть новатары. І вось старыя кансерватары сидзелі на сваім C, пісалі свае інструменты, ядро, драйверы і іншыя, і прыйшлі новатары і кажуць: вот глядзіце, ёсць новая хайповая мова, давайце яе дадаваць і пісаць усё на яе. Ну, трэба адзначыць, што Linus прям падтрымліваў гэта, наколькі мне вядома. Ён увогуле падтрымаў, і выйшла ў гэтым годзе версія ядра з падтрымкай Раста, магчыма, з нейкім драйверам з'явілася, і нармальная версія Раста, і хутка можна будзе, магчыма, ўжо пачалі пісаць драйвера на Расце. А што гэта можа даць для Linux, гэта можа прыцягнуць больш распрацоўшчыкаў, як я бачу. Я, шчыра кажучы, калі занурыўся ў гэты срач з Растам у ядры Linux, мне падалося, што там, як заўжды, самае банальнае неўменне выслухіваць аргументы іншых, нейкі срач на роўным месцы, неўменне дамовіцца, па факце, адбылося. Ну, канфлікт інтарэсаў, альбо як называецца. Адны хацелі, але ж іншыя не яго хацелі. цікавасці ніхто не перашкаджаў яму пісаць далей на C, карацей. Ну, вось, магчыма, ён супраць хайпа быў. Вось ему не падабаецца Раст, і вось ён не хоча іх убачыць. Ну, там былі вполне канкрэтныя межы выстаўленыя, што, тыпу, Раст, кодавая база, жыве крышачку так асобненька, але пры гэтым так, што не трэба было умоўна
нейкую бібліятэку ставіць у кожны пакет, які хоча працаваць з ядром, а мець нейкі API прям в ядры. І уся адказнасць ляжыць на тых ребятах, якія займаюцца растам ядры. Яны гэта ўсё задекларировали. То бок нават калі CI build падае в расте, то это нагода не скасаваць фічу, а паклікаць кагосьці з раста. На крайняк зрабіць, не ведаю, pull request в pull request. Быццам бы все было распісана, карацей. Яно не выглядала як нейкая праблема. Ніхто не любіць, калі CI падае. Вядома. Але ж не табе, як распрацоўшчыку, ніхто не прасіў цябе гэта фіксіць. Ну, типу, адказнасць бяруць на себя ребята з растам. Ну, магчыма, ён не верыў у гэта. Можна падумаць, што праз месяц, праз год гэта зменіцца, і раст будзе такі ж, як і C па важнасці. І калі CI будзе пачне падаць з растам, то ўсе будуць глядзець, што адбываецца. Магчыма, да гэтага ўсё ідзе. Ну, да, агулам Тарас становіцца як-то first citizen language в ядры. Вось, нешта мы звярнулі з Pythona на Linux. Я пра Python, што яшчэ вельмі буйны ўклад робіць кампанія Astral. Вось, калісь яны зрабілі інструмент RAF замест MyPy. Ага. Вось, і UV? І UV таксама. Так. І зараз это TY, я, до речі, не ведаю, што за ён. TY — это LSP сервер для Python. Зразумела. І таксама вельмі яго чакаю, бо зараз ёсць толькі PyWrite, самых такіх нармальных LSP, які піша Microsoft і піша на TypeScript, ён здаецца. І ён вельмі абмежаваны. Вось, і калі Astral зробіць добры LSP для Python, гэта будзе вельмі круто. Ну, насамрэч, да, PyWrite ламаецца крыху аб вялікі Django праект, шчыра кажучы. Ну, ён мне там полпраекта можа размаляваць рознымі ворнінгамі, ці наадварот зашэрыць некаторыя функцыі, бо ліча, што яны ніколі не выклікаюцца. Хотя это вельмі дефолтны флоу для Django проекта. Крацей, я не ведаю, есть проблемки с PyWrite, это факт. Вось, поэтому будуюсь на расте инфраструктуру, будуюсь на расте библиотеки, и из-за того, что Rust робится больш популярным робится Python у тым ліку і больш крутым. Так што, калі вы шукаеце мовы, якія трэба зараз вывучаць, а Python, я б сказаў, сёння гэта одна з найбольш папулярных. Таксама JavaScript папулярны, але я б яго адсунуў на другі план з-за шэй-і. Ну, трэба яшчэ сказаць, што JavaScript — это адзіная опцыя, калі ты хочаш працаваць в браузере, ну, лічы што. Ну, калі з браузером, так. Таму, ну, улічваючы гэта, это насамрэч не дзіва, што ён вельмі папулярны, бо в браузере працуе шмат што. Слухай, давай пра браузер. Раскажы пра сваю тэму. Мой досвед гуёў, ці што? Давай пра гуі. Гуёў мы яшчэ не абмяркоўвалі. Раскажу вам пра свае гуі. Спадзяюся, гэта не трэба запіківаць. Не будзем. Гутарка пра тое, што на самай справе гуі распрацоўка — это складана. Гэта ты пра што хочаш? Пра чат-бот? Пра праграму для чата? Альбо пра што? Адкуль узнікла гэта? На самай справе так. Гутарка ідзе менавіта праз тое, што я зацікавіўся ідэяй напісаць свой месенджер з end-to-end encryption. І я хацеў, ну, я раблю это адзін у вольны час, і мне вельмі хацелася адразу мець нейкі кліент на мабілцы. Вось. І я пайшоў шукаць, што ёсць такое, чтобы напісаць адзін раз, запусціць паўсюль, бо я адзін, нагадваю. Я не хочу вывучаць Android распрацоўку, я вельмі глыбока не хочу вывучаць iOS распрацоўку вельмі глыбока, пісаць 2 кодавыя базы, і пайшоў памацаць розныя фреймворкі, якія ёсць, і пажадана пачаў з моў, якія я ведаю.
У тым ліку я паспрабаваў фреймворкі, якія напісаны на Golang. Я паспрабаваў фреймворкі, які напісаны на Python. Я зразумеў, што это все лухта. Назвы ты памятаеш, якія? Go-Mobile это не то. Fine праз Y. Ага. Вось гэту штуку я паспрабаваў, але это ўсё яшчэ даволі сырая штука. Яна не дае націўнага экспірыенса, бо, напрыклад, я не ведаю, я вельмі часта на сваім андроідзе карыстаюся свайпам па прабелу, каб рухацца па літарах. Ну, типу, чтобы переместить курсор по литрах. Угу. Ты натискаешь на пробел и рухаешь его влево-вправо, и у тебя курсор бегает влево-вправо, отповедно. Вось, і я вельмі люблю карыстацца, калі я недзе абдрукаваўся, каб вярнуцца праз прабел на нужную літару. І я вось, нават пакуль я просто нейкі Hello World запускал на сваёй мабілцы, заўважыў, што вось гэты функцыянал не працуе. Не кажучы уже пра тое, што ён выглядае як ніяк націўная апка, карацей. Вось. І я ўжо, вось роўна на гэтым этапе я сказал, не, я не хочу такое. Я пайшоў шукаць далей. Я згадаў, што ў меня ва ўніверы быў досвед з Kivin для Python. Ёсць такі фреймворк, які дазваляе таксама запускацца на мабілцы. Але я крыху прачытаў на тэму зборкі гэта ўсё ў апку і вырашыў, што я таксама не хочу такім маяцца. Вось. Паспрабаваў я усім вядомы React Native. Але я буду шчырым, у меня не запусцілася. У сэнсе нават Hello World праект, які генерыцца па змаўчанні, я запусціў яго умоўна на дэсктопе. Ці не, ці можа праз сімулятор, нават праз сімулятор не запусціў. Не, в вебе, в вебе ён запускаецца, по-моему. Вось, але не даў рады запусціць яго на рэальным дэвайсе. Я дзесьці, не ведаю, адзін вечар пасядзеў, паркалапаўся і так і не даў рады. І забіў на гэта, і выпадкова натрапіў, як натрапіў, я ведаў, што ён існуе, але выпадкова я натрапіў на мову праграмавання Dart, на фреймворк Flutter, які распрацоўваецца Гуглом. І калі шчыра, мне спачатку падалося, што гэта умоўна нейкі таксама націўны экспірыенс. На дэвайсе ты атрымліваеш націўную апку, умоўна, не нейкі там канвас, на якім усё малюецца. Бо выглядае яно вельмі націўна, даволі. Але з часам, плюс мне яшчэ беларусаед у Твіттары падказаў, і плюс я сам пачаў заўважаць нестыкоўкі. З часам я заўважыў, што это ўсё ж такі не натіўны. Рэндеринг, не натіўны лэйаут, это ўсё ж такі лэйаут на канвасе. Але такі добры, шчыра кажучы. Электрон нейкі. Умоўна, это не веб-тэхналогія, это не электрон. Гэта менавіта, я ж кажу, яны па факту ствараюць там activity, так званы, то бок в акно праграмы для мабілкі. І гэтае activity, яно мае толькі канвас, і там дырект дровам малююцца ўсе виджеты. Умоўна кажучы, як гульня. Не выкарыстоўваюцца типа виджеты, якія там API прадстаўляе аперацыйнай сістэмы. То бок умоўна не WinForms, я не ведаю, можа табе так і ці слухачам нашым будзе больш зразумела. А вось просто як гульню маляваць, ты ствараеш вакошка і малюеш гульню, але не гульню, а виджеты. Такія самыя, як у сістэмы ёсць. Вось, але я хочу адзначыць, што па-першае, мне спадабалася мова праграмавання Dart. Прям спадабалася, яна добрая. Па-другое, мне рэальна падабаецца, як Flutter малюе гэтыя виджеты. У сэнсе, я не адчуваю крынжа ад таго, што я карыстаюся апкай на Flutter, на мабілкі, як мінімум. Яно адчуваецца натіўна, ці блізка да натіўнай. Яно не выглядае там павольна неяк, як магло быць якісь электрон, калі б я на мабілкі запусціў умоўна. PhoneGap, ці што там зараз актуальна. Вось. Мне агулам вельмі спадабалася. Аднак, трэба адзначыць, што у меня ўсё роўна атрымліваецца нейкі Франкенштейн з пункту гледжання UI, бо Golang мае вельмі клёвую стандартную бібліятэку, што тычыцца шыфравання. Вельмі клёвая, она пакрывае просто ўсе мае патрэбы. Просто стандартная бібліятэка для майго праекта. Таму, насамрэч, рэалізацыю API вось гэтага месенджера
Я вырашыў напісаць на Golang один раз і скампіляць ее як ESO бібліятэку для Linux, як DLL-ку для Windows, як бібліятэку для Android, як бібліятэку для macOS і iOS. Але все равно это агулам это не складана. Трэба азначыць, што мабільныя біндзінгі пішуцца асобна, дэсктопныя біндзінгі асобна. Дзякуй Богу, што яны не пад платформу. Просто вось дэсктопныя асобна, мабільныя асобна. Ёсць магчымасць это потым вставіць в праект на дарце, зрабіць неабходную абстракцыю. Да, это boilerplate. Ты мусіш задефайніць усе тыя ж самыя функцыі, якія ў тебе ёсць в этой лібе, /ісошкі, / і так далей. У выглядзе коду на дарце, прычым зноўку таксама як і у выпадку з апісаннем API на самом Golang, табе в дарце таксама трэба это зрабіць ўжо тройчы пад дэсктопы і пад iOS і пад Android асобна. На жаль, это яшчэ таксама яшчэ не канец, бо табе трэба спусціцца ў натыўны код платформы, маю на увазе Android ці iOS, і зрабіць яшчэ там врапер. Або на Kotlin, або на Swift. І ўсё гэта толькі дзеля таго, каб напісаць проста один раз і скампіліраваць пад усё. Блин. Боляча, шчыра боляча. І я не ведаю, як вы, UI-шчыкі, жывеце. Ну, ось потому ўсё робіць на электроне. Зрабіў один раз і працую. Я цяпер разумею, чаму ён існуе. Веб-тэхналогіі ўсё ж такі мне здаюцца прасцейшымі. Але і больш абмяжованымі. Зноўку, што тычыцца крыптаграфіі, так, ёсць в браузере API адпаведныя, але ну, не хапае ўсіх інструментаў мне, напрыклад, в вебе. У сэнсе, я пэўна магу іх в выглядзе WebAssembly, напэўна, запакаваць ці штось такое, але стандартных API браузерам, по-моему, мне не хапае. Угу. Ну, атрымліваецца, што з мабілкамі дакладна будзе асобная гісторыя заўсёды, здаецца, бо iOS там свае приколы заўсёды, а Android таксама там свая мова праграмавання, Kotlin, дефолт, здаецца. Пра сістэмы Mac, Linux, Windows, ну, слухай, былі ж бібліятэкі для UI, тая ж Qt, тая ж GTK, якія працуюць паўсюль. Ну, так, але гэта ўжо, умоўна, іншая кодавая база пад дэсктопы і пад мабілкі, а Flutter быццам бы такі весь круты, і ён табе адразу дае варыянт запускацца на ўсіх платформах. Зноўку, улічваючы, што я раблю біндзінг з Golang, я натыкаюсь усё ж такі на граблі, бо это па факце натыўны код, які мне трэба у залежнасці ад платформы па-рознаму выклікаць. Але агулам гэта manageable, напэўна, я магу так это назваць. Ну, у мяне праект далёка не падобны на скончаны, это шчыра скажу, але ў мяне рэальна атрымліваецца напісаць умоўно рэалізацыю пратакола в Golang, скампіліраваць 2 разы пад Linux, пад Android яго 2 радкамі, але фактычна пад усе астатнія платформы яно таксама будзе кампіліравацца. Мне патрэбны Mac, правда, для гэтага, але ладно. І вставіць артефакт такі ln-s, зрабіць лінку в праект з Flutter. Там у мяне ўжо у нейкім сэнсе напісаная абёртка так, што я в дарце звяртаюся да вось гэтай лібы на Golang, незалежна ад платформы, праз API на дарце. Як толькі я дадаю новую функцію, да, пачынаецца, я іду, добавляю мобільны біндзінг функцію, в дэсктопную біндзінг функцію, я іду дадаю в Kotlin гэтую функцію, я іду дадаю в Swift, ладно, Swift я яшчэ не дадаваў, але в Swift это таксама, это трэба будзе зрабіць, і я іду дадаю яшчэ в Dart, в дэсктопную імплементацыю, вось, таксама яшчэ раз гэтую функцію definition. Не самы прыемны досвед, але, як я ўжо сказал, ён manageable. Зато хутка, шчыра, это хутка працуе. Ну, я без бенчмарка на гэтым этапе, але на вока я запускаў сваю апку на рэальным девайсе, і типу там доўгі ліст генерыў, нейкі вось функцыі выклікаў з Golang, і
Ну, мне падабаецца результат. Ён хуткі і націвны. Ну, на выгляд. Дастаткова. Зноўку, я кажу, што Flutter это ўсё ж таки кастомны рэндеринг, гэтак далей, але адчуваецца ён націвна. Напэўна, ён не будзе адчувацца націвна на iOS, но ладно. А на дэсктопе? Гэтыя праблемы iOS. На дэсктопе ён, конечно, да, выглядае нібы нейкі такі полуэлектрон. Але окей, Material Design піхаюць і в дэсктопныя апкі. Нормально. Ну, напэўна, на выхадзе генерыць нейкі JavaScript. Не. Ён, ну, типа, я на Linux, это ён, типа, C-кодом стварае GTK Windows і запускаю умоўно, як ведаеш, embedded Lua ёсць. Вось так он запускае вось гэты Dart. Чакай, Dart, напэўна, кампіліцца, да. Dart кампіліцца. Во што? В націўны код. Нешта я не давяраю гэтаму Dart. Што, распрацоўка ад Гугла? Всё, фу. Ну, Dart, просто бачу, Dart пачынаў як спроба замяніць JavaScript у браузеры. Угу. Але ён і выконваўся націвна в Chrome. У сэнсе, ён не кампіліраваўся в JavaScript. Была версія Chrome, якая мела рухавік Dart вбудаваны, і яна выконвала код на Dart. Ну окей. А зараз, так як, ну, гэты эксперымент у іх не выстреліў, Dart кампілюецца в WebAssembly для веба. Self-content executable можа быць кампіляваны. Ну так. Мне голым реально спадабалось. Это прикольная мова. Яна типізаваная, яна мае такі функцыянальныя, як это правильно назваць, функцыянальныя прыкметы, што ли, як функцыянальная мова праграмавання. Як чалавек, які вельмі любіць насамрэч у нейкіх pet-проджектах ці internal тулах, калі даводзіцца нейкі фронтэнд піліць, взяць Elm замест JavaScript, я увогуле захапленне насамрэч. Ну, гляжу зараз на Вікіпедыі прыклады і так, даволі проста. Не ведаю, на што падобна больш. Ёсць у яго такі вайбы JavaScript, але пры гэтым ён іншы. Не, ну класы можна ствараць. В сучасным JavaScript теж можна. Ну, JavaScript-овыя класы. Ну, такія сабе. Ну, скажем так, гэтая опцыя ў меня запрацавала. Я так это назову. Яна крыху грамосткая ў сэнсе таго зноўку, як я ўжо казаў, што мне трэба шмат бойлерплейта пісаць. Але для меня это, ну, як мінімум зразумела, я, напэўна, это так могу назваць. Я скептычна адношуся да інструментаў Гугла, да моў праграмавання, што Go, што Dart, бо, мне здаецца, яны не вельмі зацікаўлены ў яго распаўсюджванні. Неякі не бачу нейкай рэкламы, нейкіх інструментаў, створаных на гэтых мовах праграмавання. Яны быццам бы больш такія унутраныя інструменты. Я не згодны. Існуе вялікая кам'юніці Flutter распрацоўшчыкаў, ёсць нават пэўныя артыкулы, які кажуць, што спрабуйце Flutter, это можа вам сэканоміць шмат грошай, асабліва калі вы стартап. Ну вось ты сходу можаш назваць нейкія прыклады, напісаны на Flutter, вядомыя? Ну, я не вельмі шарю, у сэнсе, я ж бэкэнд распрацоўшчык, я не так шмат вывучаю, як пабудавана тая ці іншая мабільная апка. Але мяркую, Flutter даволі гібкі ўсё ж такі, зноўку, это ўсё ж такі кастомны рэндер, таму я мяркую, што, ну, я магу не здзівіцца, калі пабачу, што умоўна какой-нибудь Bolt Taxi выкарыстоўвае Flutter. Я не кажу, што гэта так, я кажу, што магчыма. Ну, цікава. Калі проста мова, калі кампіліруецца ў нешта натыўнае. Але ж, конечно, сумнавата, што вось калі ты спрабуеш нешта распрацаваць на некалькі платформ адначасова, гэта ўсё... У адзіночку гэта дзіўна складана гэтак далей. Мне нават перад тым, як я ўсё ж такі пайшоў з Flutter-ом, ужо з'явілася думка, што умоўна прататып я набрасаю Godot'ам, гульнявым рухавіком, бо я з ім умею працаваць, я умею его кампіліраваць на Android. Я реально думаў пра гэта, разумееш? Ну, атрымліваецца, што вось
Android Studio існує, і там Google рэкамендуе выкарыстоўваць для Apple свая студыя Xcode. І калі спрабуеш нешта іншае, то гэта будзе нейкі пакуты. Ад натыўных моў ты не пазбавішся, але, скажем так, для ўвогуле каких-то простых праектаў табе ён не будзе патрэбны. Слухай, Android же Python, здаецца, дадавалі, не? Усё яшчэ это не зусім так проста, карацей. Да, ты можаш напісаць на Python, запусціць на Android. Але там я уже зараз не згадаю, чаму я адкінуў эту ідэю знаю какую-то. Калі я уже цэліўся, то ўжо даволі шмат часу прайшло на самой справе. Я уже не памятаю, чаму я адкінуў Python. Мне здалося, што ўсё-таки запакаваць это ўсё ў выглядзе апкі было гемарна. Магчыма, але гемарна. Да і Kiwi, шчыра кажучы, я з ім там ва ўніверы дзесьці працаваў, нейку курсач рабіў. Мне не вельмі зайшло, буду шчырым. Ну, типу, там нейкі багі на роўным месцы бываюць, там, можа зараз не так, але мець магчымасць напісаць штосьці на вядомай мове праграмавання цябе, гэта клёва, але калі ты хочаш штосьці, што патэнцыйна ты можаш там апублікаваць ужо, я б не стаў гэтым шляхом ісці. Kiwi не раеш? Для цікавасці для сябе можа быць, для умоўнага прадакшена не. Апошні рэліз Kiwi год назад недзе. Што, прабач яшчэ раз? Апошні рэліз для Kiwi быў недзе год назад. 24 год, декабрь. Ну, ты яшчэ адразу записывай, што побач з Kiwi ты ставіш себе Kiwi Material Design. Ага. Бо стандартны Kiwi. І Kiwi MD, по-моему, вельмі актыўна распрацоўваецца. Каміт апошні учора. Ну, жывая тэхналогія. А вось яны рыхтуюцца да рэліза 2.0. Вось, дарэчы, можа тут штосьці цікавае будзе. Можа, з растам. Вось такая гісторыя, што я магу сказаць. Ну і што, і калі будзе? Што? Новы чат калі будзе? Новая праграма. Я крыху спыніўся часова. Падзабіў? Ну, крышечку, у мяне не атрымалася нешта там у будаванні, карацей, дрэва ключоў шыфраванняў. Я дзесьці там крыху заліп. Заманаўся шукаць, дзе менавіта у меня можа быць праблема. І потым у мяне нейкія іншыя справы з'явіліся, і я, карацей, ужо нават крыху падзабыў гэты праект, у сэнсе трэба прям сесть і нанова код перачытаць. Можа быць, на свежую голову я знайду, у чым была праблема, але гэта ўжо як занова вывучыць его у пэўным сэнсе. Але насамрэч я планую давесці яго да нейкага прататыпа. На самай справе яно быццам бы не вельмі далёка-то засталося. То бок у меня там была... Я паказваў у Twitter дэмкі, як падвязваюцца два аккаунта разам. Гэта, в прынцыпе, рэальная машынерыя, але яна там умоўна ламаецца, калі я дадаю умоўна чацвёрты девайс менавіта ў такім парадку, якім я дадаю у гэтую всю сетку. Яна мне там крышечку нешта збіваецца, і я уже не памятаю, ключы, карацей, не атрымліваецца. Там все это на Дефі Хелму не працуе, на вось гэтай на синхронным шифраванні, на абмене паблік ключоў і прыватных ключоў в, так сказать, на базе результата Дефі Хелмана у тебя генеруецца по факте яшчэ один прыватны ключ, і все гэта выстраивается в дрэва. Там, конечно, прыгожая вообще увогуле ідэя. Яна в RFC описана, называется Message Layer Protocol. Вельмі крутой RFC, мне он вельмі спадабаўся, я ім зачитываўся, шчыра кажучы. RFC 9420. Message Layer Security Protocol, MLS. Ну и это по факте есть основа моей идеи в мессенджере. У меня есть простенький веб-сокет сервак на питоне написанный, и ты можешь, ну, типа, ён пакуль просто на SQLite працуе, я не замарачваўся моцна, але типа, ты можешь эту атрыманую SQLite базу выдаць таварышу майору, і ён усё роўна не атрымае полезной інфармацыі з гэтай базы, ну, амаль ніякай. Настолькі, типа, вось, клёвый RF-фішка з імплементацыяй групавых end-to-end энкрипшенов. Вось што важна. Ну, цікава. Вельмі, на самой справе вельмі цікава.
Цікава, ці даведу я гэта да нечага. Мушу? Хачу. Пытанне нейкага добрага месенджера да сіх хвалюю людзей і, канешне, як дзе яго знайсці, як распрацаваць, пака невядома. І добрага фреймворка для гуёў таксама. Ну, у Dart я не веру чамусьці. Ну, я так зразумеў, што ён у пэўных колах папулярны. Вядома, ён не затмівае натыўную распрацоўку, але як крос-платформенная распрацоўка на некалькі платформ, яна можа быць не так далёка ад даволі хайпового React Native. React Native робіць Facebook, так? React Native робіць Facebook. React Native, дарэчы, выкарыстоўвае менавіта API аперацыйнай сістэмы, яна рэндэрыць виджеты, якія закладзены в аперацыйную сістэму. То бок это не кастомны рэндэрынг. Таму React Native можа шмат у чым быць больш профітным. Праблема ў тым, што я просто не змог яго завесці. Тым больш, што React, умоўна... Skill issue. Да, skill issue, вядома. Я пра тое, што JS то мне ўсё ж такі знаёмы, React мне знаёмы, у сэнсе, это такі нейкі... Як это назваць? Дыялект JS ўжо, у пэўным сэнсе. React. Але, мне б з ім было б камфортней працаваць, чым Dart вывучаць нанова. Але я б не сказал, што Dart кепскі. Dart цікавая мова, серьезно. Мне спадабалось. Понятно. А Flutter это просто фреймворк для інтэрфейсу. Калісь паглядаў на Dart, паспрабаваць для веба, але нешта не зацепіў. А для веба я все яшчэ раю Elm. Окей, давай... Что там про железки? Железки. Да. Здаецца, у каментах у нас писали, где там абмеркаванне 3D. Писали? Где? Я не бачу. Можа, у Твиттере нехто писал. Ну я насамрэч... Мне ёсць VR. В Obsidian закладка для сценара на ролик, на больш такі сур'ёзны агляд. AR, окуляр. AR, я беру крышечку ў кавычкі, я зараз патлумачу чаму. Купіў я адносна недавно уже колькі месяцаў, насамрэч, сабе акуляры X-Real. Мы у адным з мінулых падкастаў іх абмяркоўвалі. І я сказаў, што я хочу паспрабаваць. І я паспрабаваў. І што я вам скажу? Гэта вельмі цікавая тэхналогія, але не ўсё так клёва. Я, напэўна, здольны схіляцца да таго, што это хутчэй цацка, чым інструмент, потому что працаваць у іх усё ж таки не вельмі комфортна. Праца з тэкстам маю на увазе. Але якое задавальненне штосьці глядзець ці нават гуляць просто неймаверна. Як гэта выглядае, калі ты вось... Гэта не выглядае як звычайны. І гэта не выглядае як звычайныя акуляры, але гэта недалёка. Ну, і наколькі памятаю малюнкі, X-Real One Pro, да? Гэтыя, да. One Pro. Менавіта гэтыя. В гісторыі пошука засталіся. Ну, выглядаюць як звычайныя акуляры там ад сонца. Форма такая у іх, так? Агулам, так. Насамрэч, калі ты выйдзеш у іх на вуліцу, на цябе прямо касіцца не будуць. Яны выглядаюць неблага. Тут іншае пытанне, што яны насамрэч нармальна так зацемняюць. І я б увечары, напрыклад, не стаў бы іх насіць на вуліцы. Ну, то бок я как окуляры ад сонца. Ну, так. Яны не самастойныя. Я чаму сказаў AR-акуляры у пэўным сэнсе ў кавычках, бо гэта не нейкі там смарт-девайс, як робіць Мета. Свой вось новы, літаральна на днях вышедшы Ray-Ban. Ну, не на днях, на тыднях. Ray-Ban акуляры 2.0, ці як яны там іх і называюць, я ўжо не памятаю. Гэтыя акуляры прям разумны, гэта асістэнт нейкі, у іх чамусьці дысплей толькі з аднаго боку. Я не ведаю, наколькі гэта зручна, насамрэч, меня засмучвае гэта ідэя. Што тычыцца акуляраў, якія я купіў, гэта па факту партатыўныя маніторы, якія у форм-фактары акуляр. У іх няма ніякай, амаль. Вось менавіта гэта X-Real One серыя. Яны дадалі туды чып, які дазваляе стабілізировать картинку по 3 ступеням вольнасці, не ведаю, як это называецца, 3D-off, так званы. Ён працуе крышечку з нюансамі, бо на яго могуць уплываць электрамагнітнае вылучэнне, і гэтая стабілізацыя можа крыху рухацца.
Але я б не сказаў, што эксперыенс прям кепскі. Але вось якраз ён уплывае на працу з тэкстам, бо калі тэкст это нейкі такі больш мелкі элемент, і калі адбываюцца нейкія рухі і выявы, у цябе ён крыху пачынае размывацца, таму працаваць з ім цяжкавата. Я дагэтуль яшчэ не вызначыўся, мне здаецца, што магчыма ў акулярах працаваць лепей, чым працаваць з лэптопам. Магчыма. Не таму, што якасць выявы, а таму, што асанка, пазіцыя, ну, ты глядзіш не вниз. Магчыма, тыпу, ёсць шанец, што я бы хацеў бы працаваць в акулярах, чым на экране лэптопа. Ну, слухай, зноў-такі, ты апранаеш акуляры і уключаеш іх, і што ты бачыш? Ты бачыш нейкі віртуальны манітор? Так, у цябе, не ведаю, як праектар перад вачыма. Угу. Ну, у сэнсе, ён не прям перад вачыма, ты его па адчуваннях, ты его быццам бы бачыш дзесьці крыху далей ад цябе, умоўна там. У мяне у самого уласна ёсць праектар, вось я сижу на канапе, гляджу праектары, якія амаль там на ўсю сцену свеціць, і в акулярах адчуванні падобныя. Толькі пры гэтым ён больш яркі, больш насамрэч чёткі, бо на праектары я бы ўвогуле ні за што б не працаваў бы. Ну, то бок, умоўна, ты можаш там прануць акуляры і зрабіць вялікі экран перад сабой, глядзець так. Там тэкст на умоўных 100 цалях. Умоўна так, але Full HD пры гэтым усё яшчэ, на жаль. Угу. То бок пікселі бачна. Не, насамрэч не. Я б не сказаў, што не прям бачныя. Але, ну, тыпу, пэўна, калі тэхналогія дайдзе да таго, што ў такі вось акуляры можна будзе ставіць 4К, это будзе нашмат лепей, насамрэч, у плане тэксту, я думаю, так. І зноў такіх, яны падлучаюцца проста да кампутера. Type-C кабелем, так. Type-C. Угу. Ну, і умоўно там камп'ютера. У іх няма батарэйкі ніякай, яны пітаюцца ад дэвайса адпаведнага. І па факту, да, ваш камп'ютер бачыць это як дадатковы манітор. Пры гэтым у іх яшчэ калоначкі стаяць, і там даволі прыемны гук. У іх стаіць мікрафон. Я шчыра не ведаю якасць мікрафона, я неяк не пратэсціў дагэтуль. Але, здаецца, я адзін раз праводзіў сазвон у гэтых акулярах, і ніхто не скардзіўся на гук. Ці што на мяне кепска чутна, ці штось яшчэ. То есть сістэма ўспрымае гэта як plug-and-play дысплей? Так. Працуе з усімі девайсамі? Ну, не з усімі, але ты, якія падтрымліваюць дысплей, Alt-Display Mode, ці як он, Alt-DP, праз Type-C, то да. Ага. Напрыклад, новыя айфоны не. Танныя новыя айфоны, наколькі я ведаю, паставілі там внутрі для Type-C USB 2.0. Ну, умоўна, калі ты купіш фреймворк, паставіш туды у марчы... Ваще лёгка. Всё будзе працаваць, да. Я працую на фреймворке з акулярамі, бывала, ганяў, але я паўтаруся, што найбольшае задавальненне ты атрымліваеш менавіта ад нейкага спажывання контента або гульняў, бо там, ну, зноўку, я магу параўнаваць з праектарам, в акулярах у цябе выява нашмат яскравей. І яна больш хутка абнаўляецца. У сэнсе праектар мае не маленькі такі інпут-лаг, шчыра кажучы. Я зараз праходжу экспедыцыю 33 на праектары, а там трэба націскаць кнопкі своечасова. Типу, на рэакцыю. І, ну, у мяне бываюць з гэтым праблемы. Я, бывае, прамахіваюсь в таймінге. Наколькі хутка стамляюцца вочы? Шчыра, у меня больш галава стамляецца ад дужак. Магчыма, можа, варта было ўсё ж такі пачакаць знайсці L-версію, чым M. В Еўропе быццам бы L не прадаецца. Ці не прадаецца зараз, ці не прадавалася на той момант L-версія. Я вельмі не быў упэўнены, ці падыдзе мне M. Я знайшоў офлайн-краму у суседнім горадзе. Я прыехаў, я памерыў, мне падалося нармальна, в прынцыпе. Вось, па факце, мяне крыху больш, да, могуць стаміцца там, можа, вушы ці часткі галавы дзядушкі, чым вочы. Я рэальна бывала, калі у меня там нейкі вольны выхадны быў, і я не хацеў нічым асабліва займацца, я мог рэальна цэлы дзень праваляцца в гэтых акулярках і штосьці сабе там ціхенька глядзець, пакуль там дзяўчына, можа, працуе ці штосьці яшчэ. Ага. Ну вось для гульняў я гляджу, у них refresh rate 120 Гц. Так. То бок так нормально. Можна яшчэ, ведаеш, вось тое самае 3D глядзець. У сэнсе, як аватар там выходзіў в кінотэатрах з акулярамі. Угу. Вось такого кшталту 3D ты можаш паглядзець в этих акулярах. Угу.
Ну, Я нават спрабаваў дысплею. з гульнямі ёсць софт, называецца Reshade, які дазваляе запускаць кастомныя шэйдеры в гульні. І ёсць шэйдер, які спецыяльна вось такую стэрэапару генеруе, выяву стэрэапару. І ты можаш включыць вось 3D рэжым в окулярах, включыць этот шэйдер, напрыклад, мне вельмі спадабалася, як ён працуе в Вальгайме. Ты прям, ну, реально бачыш глыбіну. Это прикольно. Як чалавек, які ў мінулым вельмі аматарстваваў па VR, мне спадабаўся гэты форм-фактор невялічкіх акуляр. Плюс, яны яшчэ ўмеюць выводзіць такую, ведаеш, карцінку збоку, як picture-in-picture. Типа не во всё вока, яка перакрывае табе ўсю выяву, што за акулярамі. Типа ты не асабліва штосьці бачыш, толькі як перыферыйным поглядам. А ты можаш яшчэ зрабіць picture-in-picture, і пайсці пагуляць. Глядзячы ютубчык в маленьком акенце. 3 ступені зацемнення, нават у сонечную надвор'е ты можаш закрыць сонца вельмі добра. Ну, атрымліваецца, калі ты хочаш пагуляць у акулярах, ты падлучаеш кабель Type-C і да тэлефона. Напрыклад, або я знайшоў у кітайцаў ёсць такі Android TV девайс, які выглядае як пульцік, такі вялікі пульцік Powerbank. У сэнсе, у яго няма ўласнага дысплея, і ён створаны менавіта для вось такіх акуляр. Ты просто падлучаеш туды, пульцікам, як Google TV звычайны, кіруеш, кінакіпу ставіш, напрыклад, включаеш кінцо і едзеш у тэхніку, напрыклад. Ты ў самалёце, кайфуеш. Цікава, выглядае, распавядаеш, я вспоминаю гэтую маску выжаную ад Apple, такую, яны рэлізнулі, але функцыянал падобны, але выглядае не так крінжова, канешне, гэта ўсё. Калі умоўна зазірнуць на чалавека в такіх акулярах збоку, ты заўважыш, што это явно незвычайныя акуляры. Калі, тыпу, вочы ў вочы, яны не бросаюцца ў вочы, што іх штосьці незвычайнае. Нагляджу на сайце фотаздымкі, і з-за таго, што там дысплей дадатковы ідзе, то яно трохі далі ад вачэй. Можа, трохі. Насамрэч, ты ўсё роўна, як для твайго ўласнага камфорта, ты будзеш намагацца пасадзіць іх як мага бліжэй да вачэй. Бо інакш выява крыху можа размывацца і гэтак далей. Прям вось праблема світспота, я ведаю, там яшчэ па VR у кагосьці бывае. Са шлемамі это не так складана, але ўсё роўна прысутнічае праблема світспота. Это вось кропка, дзе мусіць знаходзіцца твоё вока, каб бачыць найбольш выяву добра. Пажадана па всему перыметру. Па ўсёй плошчы, напэўна, будзе правільна сказаць. Вось, і праблема світспота з акулярамі больш вострая стаіць. Прям трэба тэсціць, падбіраць, спрабаваць розныя гэтыя вось накладачкі на нос розных памераў. Магчыма, штосьці яшчэ спрабаваць. Але агулам, нават калі у вас там праблемы са зрокам, канкрэтна гэтай мадэлі, пра якую мы тут размаўляем, у іх таксама ёсць спецыяльны типа аддон, назовём гэта так, в якім можна аднесці ў аптычную там краму, каб вам паставілі лінзы, які вам прапісаныя па гэтай форме. І яны вставляюцца прям в акуляры, і типу, калі ласка, калі у вас праблемы са зрокам, вы можете карыстацца гэтымі акулярамі таксама, у сэнсе не паўсядзённа, але як для нейкіх разваг, можа нават працы. Ну, это, напэўна, будзе цяжка. Ты уяўляю, там будзе у цябе лінза для зрока, будзе экранчык, які дысплейчык, і вось гэтыя внешнія цёмныя лінзы. Ну, не ведаю. Яны, зноўку, ўсё ж такі там спецыяльны слот для гэтага аддона, магчыма, там штосьці разлічылі. У меня зрок дастаткова добры, таму мне яны не патрэбныя, але агулам проста ёсць такая магчымасць, і людзі карыстаюцца, наколькі я Reddit бачу. Просто не ведаю, што сказаць на гэты конт. Ну, для мяне пакуль выглядае сказка. Я вось... для мяне... Так, я шчыра думаў, можа быць, гэта яшчэ штосьці як інструмент, можа неяк выкарыстоўвацца. Я, напэўна, ўсё ж такі схільны думаць, што это цацка. Як інструмент, мне падабаліся рэкламы ад Microsoft, калі яны рэлізілі свае першыя акуляры дапоўненай рэальнасці. HoloLens. Так, там вось, калі там будуеш 3D-мадэлі, яны там прасторы вісяць, і ўсё так добра, цудоўна. Вось, але выглядае цудоўна, але не прыжылося. Людзям не спадабалася.
Напэўна, бо ўсё ж такі шмат працы патрабуе взаемаадносін людзей, а гэтыя ўсе акуляры такі для аднаго чалавека даволі эгаістычны інструмент. Ну, факт, але вось ты кажаш, што ў цябе бываюць, можа, праблемы, ты портал спецыяльна для гэтага набываў. Дык вось для гэтых же самых праблем такія акуляры вельмі клёва падыходзяць. Ну так, прыйшоў у госці, пра новых акулярах глядзіш кіно, калі сумна. Хто не ведае. Не, ну, канкрэтна вось на X-рылах хутчэй за ўсё будзе бачна, што ў тебя там нейкі дысплей вось зноўку. Тое, што зараз мета хайпуе, яны быццам бы зрабілі так, што ты амаль не бачыш. Увогуле, яны, што тычыцца меты, якая зрабіла свае вось гэтыя акуляры, AR-акуляры, яны так хайпуюць, што я нават не разумею, чаму. Мне, наадварот, вельмі не цікава вось гэты асістэнт, як мінімум зараз. А што яны выпусцілі, як называецца? То вось Ray-Ban, акуляры 2.0, не ведаю, мета, Gen 2. Мета Ray-Ban, напэўна, надо загугліць. Ray-Ban Meta AI Glasses. Вось гэта, напэўна. Для мяне неяк use case меты пакуль не стаіць, напэўна. Ну, вось так. Яны выглядаюць кайфова, тэхналагічна, цікава, як звычайныя акуляры. Але навошта не напісана? Ну, як я ўжо сказаў, для мультимедіі яны вельмі клёва пасуюць. Для, можа быць, ведаеш, для трэвела таксама вельмі клёва. Типа в самолёт, в цягнік взять такія акуляркі, то это кайфова. Гэта как яшчэ Google рабіў свае акуляркі, не памятаю назву ўжо. Google Glasses. Ці просто Glass. Так. І там у іх была рэклама, што вось ты апранаеш акуляры, ідзеш і просто як дадатковая рэальнасць яно цябе нейкія апавяшчэнні, нейкія мапы малююць, што такое. Типу даволі зручна, каб тэлефон не глядзець. Можа неяк так, але... Ну, мне неяк траплялася відос, як на базе вось гэтых акуляраў, што ў мяне, і там, не ведаю, софтом для мабілкі зрабілі такі худ для рэальнага жыцця, у тым ліку, якія мапы паказвалі, гэтак далей. Компас там. Ну, вось неяк так, але здаецца, трэба адпачываць час ад часу ад тэлефона. Мацаце траву. Ну, будуць рэкламу паказваць, нотыфікацыі. Во, дарэчы, это яшчэ адзін поінт, чаму мне б не хацелася мець разумныя акуляры. Вось менавіта разумныя, як у меты, я маю на ўвазе. Мне камфортней, калі я іх падлучаю да свайго девайса і ведаю, што ад іх чакаць. Ну так, закрытая сістэма атрымліваецца, ніколі не ведаеш, што тебе дадуць, пакажуць. Ну вось такі міні-агляд атрымаўся. Нягледзячы на тое, што я ўсё ж такі рэальна планую калісьці дапісаць відэа па гэтых акулярах. Паглядзім, што на відэа атрымаецца, бо, мне здаецца, даволі складана паказаць, што ты факт. Бачыш у акулярах. Гэта факт, але, ну, так ці інакш, больш, так бы мовіць, прычосаным выглядзе я, можа, распавяду штосьці з таго, што я зараз распавёў, такія свежыя эмоцыі. Аформлю ў выглядзе сцэнара. Паспрабую там тэлефончыкам можа пазнімаць, як это выглядае знутры. Мне здаецца, кожны блогер з гэтымі акулярами так робіць. Агулам, канешне, можна заўважыць, што патэнцыйна это можа рашыць праблемы, але будзе выглядаць дзіўна, калі я буду запісваць відэа прямо в акулярах і чытаць сцэнарый адтуль. Ну, вось галоўнае пытанне, як гэта ўсё паказаць і расказаць, бо вялікая частка любых VR-акуляраў гэта твае адчуванні, як яны намагаюцца абмануць твой мозг. Ну, правда. Як, зноўку, як VR-аматар у тым ліку, я пацверджваю, да. Гэта складана адлюстраваць, это толькі, ну, самы лепшы спосаб это паспрабаваць. Ну што, гэта была апошняя тэма на сёння? Ну, думаю, і хопіць. Вось, таму усім дзякуй, хто даслухаў. Атрымаеце дзякуй вялікі. Напэўна, ачывку нейкую. Зараз? Вы зразумелі эльфійскую, напэўна. Ну, хіба мы так шмат на эльфійскай размаўлялі? Было. Хаця, ну, было, ладно, трохі было. Вось, будзем назіраць, што адбываецца, будзем спрабаваць збіраць тэмы. Калі у вас ёсць тэмы, пішыце ў каментарыі.
дзе заўгодна у любых соцсетках. Подписывайтесь на наш телеграм-канал. Ён даволі Амаль. ціхі, насамрэч. Амаль мёртвый. Не, ну, ён... Я туды пішу, калі це штосьці тычыцца, напэўна. Не ведаю, як мне здаецца. Або мяне, або праграмісцкага кута. Так што будьце падпісаны, можа быць, нешта там цікавае з'явіцца. Калі з'явіцца, гэта важна, напэўна. Вось. Просто так не спамім. Так. І да, насамрэч, реально, мне здаецца, это клёва, калі вы таксама будзеце прапановваць ідэі, чтобы нам абмеркаваць такога. Ну так, недавно новый релиз Python выйшаў. Python. Python. 3.14. Ну, в сэнсе, версія 3.14, тому Python. Вось, калі цікава, можна паспрабаваць абмеркаваць, паглядзець, што там. А там шмат чаго, насамрэч. Вось, іншыя мовы, каго, якія цікавяць, новыя тренды і іншыя. Усё, всім то вывучэння. Дзякуй яшчэ раз і да наступнага выпуску, калі б ён не быў. Застаемся на сувязі. Так.